Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы абмяркоўваць з нашим гостем штотыднёвы эфір з прадстаўніком фракцыі беларусы у координацыйнай радзе, блогерам, прадпрымальнікам Александром Кныровичем. Добрый день, спадар Александр. Дзень добрый, паважаны Зміцер, дзень добрый, паважаны гледачы. Ну что ж, з чаго пачнем? Так і хочется паглядзеў ваш апошні стрим, ваш апошні выпуск, і пачынаецца говно, сказаў Александр Кнырович і зрабіў паузу і думаў, і так адразу думаеш, пра што гэта? Няўжо пра координацыйную раду? Про что ж? Давайте рассказывать, что вас так зачапіло. Ну, па-першае, ведаеце, змяніліся часы, і калі мы пісалі гэты выпуск, ну, сапраўды ён пачынаецца з гэтага не вельмі прыгожага слова, і я запытаўся у сваіх, у меня там ёсць болей маладыя людзі, якія працуюць. Я говорю, ну, гэта можна казаць у эфіры ці нельга, таму што, ну, яшчэ некалькі гадоў таму, десятка гадоў таму, каб я сказаў гэта слова ў эфіры ці на беларускам, на савецкам тэлебачанні яго сказалі, так это было бы, ну, скандал был бы. А зараз уже неяк і гаўно, і можна, і іншыя словы уже можна выкарыстоўваць. Таму, ну, ведаеце, ой, калісьці я жадаў зрабіць выпуск такі, ўзяць просто беларускія гэта прадукты харчавання, ну, якія не сапсуюцца за некалькі там дзён, і прывезці да Польшы і аддаць іх у цэнтр гэтых бадань, іспытаў на якасць. Таму што ёсць велізарны міф аб тым, што беларускія прадукты гэта некія такія вось вельмі якасныя прадукты, экалагічна чыстыя, таму весь свет іх хоча, жадае, так звычайна гаворыць Лукашенко. І вось было мне такое жаданне, але час паскорыўся, і ў беларускіх гэтых сасісках вельмі дзіўна былі знайдзены следы гэтых самых, ну не будзем ужо казаць, так як я казаў, відось у нас больш сур'ёзная Еврарадыо канал, следы фекаліяў былі знойдзены ў сасісках вытворчасці жлобінскага камбіната вышэйшай якасці, вышэйшага гатунку. Вось, і таму наш выпуск быў прысвечаны менавіта якасці беларускіх прадуктаў, якасці беларускай ежы, таму што ад гэтых самых фекаліяў, ведаеце, выцягваецца такі ланцужок. Тут у нас фекаліі ў сасісках, тут у нас антыбіотыкі чамусьці ў дзіцячым харчаванні, якіх іх там не можа быць. Тут у нас некі жывотны тлушч у сырах, якога не можа быць таксама. Тут у нас зноў некія новыя міры ў мясе беларускім. І напрыканцы сам Лукашенко, які распавядае, што гэта ў нейкім раёне взялі мяса са скотамагільніка, завезлі на камбінат, там яго перарабілі і прадалі насельніцтву. Гэта ўсё выцягваецца за апошні там год-полтора ў адзін ланцужок, які кажа наадварот аб тым, што якасці беларускіх прадуктаў харчавання нельга давяраць. Зусім нельга давяраць. Таму што для таго, каб казаць аб тым, што нешта не так, патрэбен ці Лукашенко, які чамусьці сам ловіць за руку гэтых людзей, якія робяць вот тое з мясам. Я звярну ўвагу, што ў усіх гэтых выпадках мы кажам не пра некую адную асобу, якая ў сябе на дварэ там забіла кагосьці, яно там згніла і павезла, прадала на базар. Не, мы кажам пра вытворчасць, дзе працуюць шмат людзей і дзе павінен быць гэта такі шчыльны кантроль за, бо гэта ж прадукты харчавання, за гэтым удзельнічаюць у гэтай сістэме дзесяткі людзей, ставяць свае подпісы, і адбываецца менавіта так. Фекалии у сосисках. Атрымліваецца, што развеялі вы міф пра гэтую, а як жа ж чэргі, якія выстраююцца дзе-нибудь там у Расіі за беларускім малаком, пра палякаў, якія едуць за беларускім, не ведаю там чым там, правда, яны едуць, но нешта ж вот нешта вот нібыта там все скупаюць, і літоўцы там пастаянна вот у Москве за беларускім хлебам просто валютай гатовы плаціць, каб яго атрымаць. Нет, ну слухайте, напэўна, есть некія асобныя прадукты, якія, ну, канешне, якасныя, так, но я нічога ніколі не чуў пра нейкія праблемы з якасцем, а магчыма, памыляюся, беларускай згушонкі, напрыклад. Так? Але, ну, вось ёсць гэты міф, магчыма, расейцы карыстаюцца гэтым міфам,
такі самы міф аб беларускам трыкатажы, які нібыта і танны і нейкі якасны і так далей. І таму міфы працуюць, калі расейцы там большая частка вераць, што на іх напала Украіна, а ці НАТО напала на іх праз Украіну, то чаму ім не верыць у тое, што фекаліі ў сасісках беларускіх гэта такі асобы, такі густ беларускіх сасісак, і так павінна быць. Таму добавляюць же ж розныя араматызатары, там ці яшчэ колер, каб змяніць у прадуктаў. Так, вось это беларускае ноу-хау. Так, калі мы кажам там пра якія-нибудь французскія сыры, то ёсць такія асобныя такія дробныя фірмы, якія робяць такія сыры з гэтымі, з плесенню, з іншымі дадаткамі, якія калі панюхаць, то, канешне, гэта будзе пахнуць менавіта тым самым, чым мы сёння так гаворым, але ўсё ж такі гэта паказніка якасці. Но я не ведаю, як перанесці гэту якасць французскіх сыроў на сасіскі жлобінскага камбіната. Магчыма, у вас атрымліваецца болей, чым мяне. Слухайте, но калі казаць сур'ёзна, то былі савецкія часы. І сапраўды ў савецкія часы былі больш экалагічныя прадукты. Але чаму яны былі экалагічныя? Таму што вот з гэтай самай харчовай хіміі у Савецкам Саюзе не было навогуле. То бок вось гэтыя самыя дадаткі, якія зараз актыўна ўжываюцца, актыўна выкарыстоўваюцца, тыя дадаткі, каб тая самая калбаса была ружовая, а не шэрая, напрыклад, да? Ці дадаткі, якія утрымліваюць вільготнасць у мясе і так далей. І гэта не шкодныя для здароўя гэтыя самыя дадаткі, бо яны прайшлі кантроль якасці, яны вырабляюцца захаднымі фірмамі, але іх не было у Савецкам Саюзе, і таму не было звычайнай паперы, пісалі на гербавай. Не было звычайных нармальных дадаткаў, былі экалагічныя прадукты. Але гэтыя часы ўжо даўным-давно сышлі, ўжо гадоў 20, як у нас тыя ж самыя тэхналогіі, тыя самыя дадаткі, аб'ёмы пастаўкі ў гэтай самай харчовай хіміі. Яны, напэўна, выміраюцца мільёнамі, сотнямі мільёнаў долараў у Беларусь. На кожным камбінаце, калі вы заглянеце і ў хлеб, і ў тую самую калбасу, пабачыце гэтае самае «е», гэта падкрэслю яшчэ раз, гэта не азначае, што яны шкодныя, яны нармальныя для здароўя. Але ў нас звычайныя тэхналогіі. Але незвычайна у нас толькі падыходы да якасці іх. І ведаеце, у сваім відэо я параўноўваў тое, што атрымліваецца у нас з якасцю гэтых самых прадуктаў харчавання з допінгавымі скандаламі у свеце, у нас і у ЗША. Гэта вельмі дзіўнае параўнанне, але глядзіце. Была такая бегуха, як кажуць так цяпер бегуха, Мэріон Джонс, напэўна, у меня відосе яна есть. Так вось ее в ЗША пакаралі за ўжыванне допінгу і пакаралі за хлусню. Яна атрымала 5 гадоў прысуду, полгода сидела ў турме і выйшла. Гэта азначала што? Гэта азначала, што ў саміх ЗША змагаюцца з допінгах у сваім же спартоўцамі. Калі вы запытаецеся ў Беларусі, а калі ў Беларусі хтосьці унутры краіны быў спайманы на допінгу і дыскваліфіцаваны, вы не пабачыце ніводнага спартсмена. У нас няма таго. Чаму? Таму што спорт гэта дзяржаўная галіна. І тое, што мы піхаем у спартоўцаў допінг, гэта дзяржаўная справа. Тое самае адбываецца і з прадуктамі харчавання. Ніхто не будзе кантраляваць дзяржаўны завод, каб ён нечага не дабаўляў гэты самы тлушч ад кароў да сыра, якога не можа там быць. А гэтыя прадукты ідуць на паліцы крам, прадаюцца і так далей, а хапаюць за руку толькі тады, калі яны едуць у Расію. Большая частка, 90% гэтых прэтэнзій да беларускіх прадуктаў харчавання, гэта самыя вынікі спытаў на гэты самы, на састаў у Расіі. Таму атрымліваецца, я выбачаюся, што перабіваю, атрымліваецца, што вот мы часам чуем там, што расіяне завярнулі там партыю там ці то беларускай калбасы там ці там яшчэ што-нибудь, ці перасталі там наклалі нейкае там на заводы гэтыя беларускія, што вырабляюць нейкія мясныя тавары, нейкія там свае санкцыі расійскія і так далей, і пачынаюцца размовы, гэта санкцыі, гэта нейкія гандлёвыя войны, гэта яны там бароняць рынок свой, гэта вот Лукашенко нешта не так сказаў, у Крамлі не спадабалася, яны такім чынам уплываюць, то есть не? Заўсёды, ведаеце, калі гэта было палітыкай, там, можа, 10 гадоў таму гэта было палітыкай, но заўсёды ў гэты момант выходзі лабараторыя расійская з вынікамі гэтых самых іспытаў.
і кажа: раз, два, три, 4, 5, 6, вось такая у вас вось такі завод малочны, які 6 запар раз паказаў, што ў яго і у антыбіотыкі у малаке, што гэта стандартна. Таму палітыка ў гэтым была раней, гадоў 10 таму. Зараз ужо няма ніякай палітыкі ў гэтым, але заўсёды, калі ёсць прэтэнзіі, то гэтыя прэтэнзіі выглядаюць як канкрэтныя паказнікі канкрэтных парушэнняў, канкрэтных тэхналогій на канкрэтных заводах у Беларусі. Я хотел было спытаць у вас, ёсць там, знайшлі ў гэтых сосісках там фекалій, там, нешта там на нейкім у калбасе там таксама не знайшлі. Бываюць, разовыя, і майстар, вырабляючы нейкія тавары, от майстар у сваёй справе, час ад часу можа брак зрабіць. То есть это как бы не разовые атрымліваецца. Уявіце себе. Но Бог з імі, з гэтымі фекаліямі, але ў мяне ўсё роўна пытанне. Ёсць кантроль якасці. Гэта харчы. Гэта не стол. Гэта ідзе ўнутр чалавека. І ёсць нейкі ланцужок людзей, якія гэта зрабілі, і іх не адзін. Добра, магчыма, гэта занесла. Але столькі гісторыі, што адбываецца на гэтых мясакамбінатах, Бог з ним. Но калі цалкам партыя сыра, менавіта сыра, дзе напісана ў дакументах, што можа быць у сыравіны толькі малако і іншыя там побач прадукты. Так калі ў гэтым сыры атрымліваецца 30% гавяжага гэтага тлушчу, гэта робіцца ў велізарнай партыі. Гэта гэта падпісана дзесяткамі людзей. Гэта не памылка. І з антыбіотыкамі ў малаке. Гэта таксама не памылка. Гэта стандартная практыка парушэння тэхналагічных рэгламентаў. Гэта не памылка. Гэта, слухайце, ніхто не будзе лавіць беларускага дзяржаўнага калгасніка за руку тое, што ён нешта не так робіць з тэхналогіямі, таму што ён неяк свой. Ведаеце, гэта дзяржава будзе глядзець на гэта. Я сама сябе рублю гэтую самую прыбытак. І ў гэтым праблема. Падкрэслю яшчэ раз. Гэта не выпадковасць. Гэта не памылка. Гэта стандарт. Так, давайте, можа быць, працягнем гэтую тэму ў тым сэнсе, што калі казаць пра стандарт адыхода ад якасці, контроля якасці, я уже тады не кажу про мазы, якія пачынаюць гарэць аўтобусы паўсюль. Тут уже патлумачылі, замест еўрапейскіх за санкцый кітайскія запчасткі, кітайцы вінаваты, а у нас увогуле ўсё добра. Але вот прайшоў дождж, лівень у Беларусі і затапіла пол Мінска. Скажите яшчэ, што тут таксама нейкія недапрацоўкі вінаватыя, а не прырода. Слухайце, 6 чалавек загінула ў краіне. 6 чалавек загінула з-за гэтай самай непагоды. І мне што здзіўляе, прабачце, мы вернемся да Мінску і да таго, як працуе ліўневая каналізацыя, потому что не может быть такого, как центральная вуліца была затоплена. Это означает, что у этой улицы есть разлики, есть технологии. Там велизарные трубы прокладены. Были наши трубы в том ліку калісьці. Ёсць гэтае напружанне, якое павінна вытрымліваць, но не может быть такого, як тое, што адбылося. Тое, што вот гэтая Венецыя, якая была ў Мінску, я бы смяяўся, але ж гэта вельмі небяспечна. Гэта вельмі небяспечна. Гэта азначае таксама парушэнне тэхналогіяў пры будаўніцтве гэтых самых ліўневай гэтай каналізацыі, што гэта там нешта дзесьці забіта, яно не прапускае, таму што нехта не робіць по рэгламенту тыя самыя працы, якія павінны быць тэхналагічнай працы, каб гэта ўсё працавала кожны дзень. Таму гэта не жарты, і за гэтым стаяць парушэнні, у тым ліку канкрэтных людзей. А таксама стаіць недафінансаванне раза так у 3 гэтых рамонтных штогадовых прац. І гэта выліваецца ў такія жудасныя выпадкі, гэта выліваецца ў смерць грамадзян. Але звярну увагу нашых чытачэй, на сайце Лукашэнко няма спачування людзям, якія загінулі. Няма ніводнага слова спачування людзям, якія там была пашкоджана маёмасць. Ён не паляцеў сам у Гомельскую вобласць на верталёце і вырашаць на месцы пытання. Не.
Ён віншаваў там, ведаеце, гэтага прэзідэнта Нікарагуа з народзінамі і выказваў спачуванне блізкім Нікалая Дамашкевіча. І гэта, канешне, адлюстраванне стаўлення да людзей зараз у краіне. Гэта, канешне. І адказваючы на ваше пытанне, гэта парушэнне тэхналогіі, гэта парушэнне тэхналогіі будаўніцтва, гэта парушэнне эксплуатацыйных рэгламентаў. У вас не павінна быць Венецыя ў цэнтру Мінска. Так не павінна быць. Там ёсць тая самая ліўневая каналізацыя, якая павінна спраўляцца з гэтымі напружаннямі. Былі прынятыя чарговыя кадравыя рашэнні, там прызначаныя новыя як там прадстаўнікі, смотрящие там у абласцях. Такое гэта разуменне таго, што і нават бывае там неката па два чалавека ў некаторых. Гэта разуменне таго, што ну трэба вырашаць пытанне. Гэта жаданне там сілавікоў, якіх панапіхалі паўсюль, зараз троху пасунуць. Ці вот як вам бачыцца ў гэта? Слухайте, сам по себе такі інстытут спецпрадстаўнікоў па той ці іншай вобласці гэта не патрэбна цалкам у краіне. Ну, гэта не патрэбна. Таму што у тебя ёсць гэтыя выканкамы, якія цалкам табе падпарадкоўваюцца. Облвыканкам. У тебя есть кіраўнік облвыканкама, які твой падначалены. Навошта тебе яшчэ другі, які будзе сачыць за гэтым? І навошта тебе трэці, які будзе сачыць за першым і за гэтым. Гэта дубліванне функцыяў, гэта азначае, што цалкам, што ён разумее, што цалкам сістэма не працуе, таму што вось такія фекаліі ў сасісонах, таму што няма каналізацыі, таму што гібнуць людзі. Сістэма не працуе, но замест таго, каб змяніць самую сістэму, таму што, ну ведаеце, у нас такая піраміда, якая кіруецца толькі сверху. Ад гэтага ўнізе нічога добрага не будзе. Сігнал, які ты паслаў адсюль, дасюль далетае, дай Бог, калі 10%. Але наверх ідзе аб тым, што ўсё добра, ўсё зрабілі. Канешне, гэта піраміда кіраўніцтва, асноўная маса кіраўніцтва гэта знізу. То бок людзі самі кіруюць сваім пад'ездам, самі кіруюць гэтым раёнам, самі кіруюць горадам, і там наверсе толькі пытанне, ну не ведаю, абароны краіны, нейкіх такіх буйных рэчай, а все павінна адбывацца вось на мясцовым узроўні. Но не, калі ты будуеш сістэму іерархічную, то, конечно, тебе патрэбен адзін кіраўнік облвыканкама, потым ты ім не задаволены, ты яго не звальняеш, а накіроўваеш туды яшчэ аднаго чалавека, потым яшчэ аднаго чалавека. Так яны і ходзяць колам, потым ты ж хапаеш за карупцыю, потому што, конечно, яны паміж сабой дамаўляюцца, як інакш. Усім же патрэбна жыць, і потым ты 30 гадоў гаворыш: я маладзец, я пабароў карупцыю. Давайте яшчэ. Таму, ну, людзі, нейкія асобы, Павел Усов добрую артыкул з гэтага нода напісаў аб гэтых самых прызначэннях. Калі вы цікавіцеся менавіта там асобамі, то пачытайце Павла Усова, там слушна напісана. Ну, гэта ўсе тыя ж людзі, якіх, можа, шмат гадоў бачым у беларускай палітыцы. Я не чакаю ніякіх змен з нагоды прызначэння там Петкевіч ці Кашанавай ці там Кубракова нейкага. Гэта ніяк не ўплывае на жыццё нармальных беларусаў. Пытанне можа быць звязанае з вайсковай тэмай, але пра якасць беларускую. Мы ж сколькі разоў чулі пра нашу непераможную супрацьпаветраную абарону. Я ўжо не кажу пра паланезы, якія вось там павінны збіваць усё, што толькі можна. І тут лётаюць шахеды. Гэта таксама вот как бы год якасці, што оказывается не такая ўжо і якасная там тая сістэма, ці там можа быць не ў якасці справа, а как бы лётаюць, таму што запланавана. Каму надо, тут і лётаюць. Слухайте, ну у вас, напэўна, в эфіры былі больш дасведчаныя людзі менавіта з пункту гледжання цалкам вайсковай справы, і былі ў тым ліку і палітыкі, і палітолагі, якія неяк тлумачылі, што менавіта адбываецца. Таму што, канешне, залёт з Расіі на Беларусь нейкіх шахедаў гэта не штодзённая такая норма. Канешне, калі ён за 55 кіламетраў ад Магілёў, напэўна, адзін там узарваўся, дзесьці яго збілі, то беларусы павінны былі бы неяк напружыцца. Таму што, ну, где-то ж сядзіць чалавек, які кіруе гэтым шахедам. Калі ж казаць цалкам, адказваць все ж таки на ваше пытанне, я не на одну секунду не веру ў беларускую абарону.
у беларускае войска вот у меня не ўзнікае жаданне поверить в тое, что здесь у Беларусі есть некие такие вайскоўцы 65 тысяч человек, якія по апошняму слову тэхнікі там усе ўзброеныя, якія заўтра порвуць, давай 5-10 мне давай. Я верю в тое, что беларуская армия побудована так же, як беларускі колхоз и беларускі футбол. Я сегодня зранку написал артикул у себя в Фейсбуке, что другі беларускі клуб Іслач проиграл команде Сан-Марына. Сан-Марына – гэта краіна 30 тысяч насельніцтва, вёска, з якой прыехала команда меней за 1000 чалавек, у іх нацыянальны празднік, таму што яны прайшлі далей у еўракубках. 12 гадоў нікаго не перамагала гэтая команда. Ну і Сан-Марына – гэта апошні радок у еўрапейскай гэтай табелі у УЕФА. Па насельніцтву ён перад апошні, там далей толькі Ватыкан. Але ў Ватыкане жыве 800 жыхароў, яны не гуляюць футбол. На жаль, яны не гуляюць футбол, не ўсе мы яшчэ прайгралі. Так вось, такі ж, як беларускі футбол, такая самая беларуская абарона. Яна не можа быць іншай. Гэта тыя самыя несчасныя хлопчыкі, якіх забрылі ў армію, якія там служаць, не жадаючы гэта рабіць. У іх такія ж самыя камандзіры, якія цягнуць лямку і жадаюць дажыць да 45-гадовай пенсіі. Напэўна, у іх 45 гадоў пенсіі. Гэта я ўжо был бы 5 гадоў на пенсіі. Я б уже атрымліваў ад дзяржавы грошы. Так, там усё тое ж самае, што робіцца у тых самых колхозах. Паглядзіце, вот наступны камбайн згарэў на працы. Па лесе. Яшчэ адзін, дзякуй Богу, ніхто не загінуў. Таму, калі справа прыйдзе да справы, наша армія будзе выглядаць, я не ведаю, як. Не хочацца абражаць ніякіх краін у Еўропе, якія былі не падрыхтаваныя да Гітлера. Напэўна, гэта была і цяжка, але я ні на одну секунду не веру ў беларускую абарону, і у меня няма гэтых ілюзій. Я так упэўнены, што Лукашенко таксама падазрае, што яго няма ніякай арміі, і таму у тым ліку ён нешта кажа, але ні на каго не збіраецца нападаць, і войскі беларускія ў краіне гэта такая неіснуючая рэальнасць. Гэта былі бы такія румыны ў другой мировой вайне. Вось ведаеце, есть такое прыказка, як пленны румын. Вось мы былі бы гэтымі самымі румынамі. Таму тое, што шахеды залетелі, залетелі. Каму надо, таму і залетелі. Ай, ну ладно, что-то вы неяк занадта, я не ведаю, так негатыўна і цынічна выказваеце. Не нападае, тому что мирные люди, нават у гімне так прописано, и не хочуць войны. Мы за мир, абы не было войны, по-першае. А по-другое, вы просто у 20-м годзе сядзелі ў санаторыі и не бачили, як вот героически вот все эти ССО, АМАП и все остальные воевали с пенсионерами, студентами и айтишниками, як гоняли их героически по улицах городов. Так что хай только сунутся вот эти вот бандеровцы. У меня есть некие такое подозрение, что бандеровцы будут выглядать не так, как белорусские пенсионеры. Ну, трохи неяк по-іншаму. Ну і напрыканцы гэтай часткі, ведаеце, беларуская армія заўсёды, беларускае войска заўсёды было недафінансавана. Калі у нас стандартам для НАТО з'яўляецца 2% ад ВУП на войска, то у нас было заўсёды 0,5, палова адсотка. Заўсёды гэтыя людзі былі жабракамі. Апошнія два гады, гледзячы на тое, што адбываецца ў краіне, ім падвысілі гэтую лічбу, і зараз яна стала не 0,5%, а там трохі болей за 1%. Але ў Польшы гэта 4%. І калі мы параўноўваем лічбы такія, лічбы ўжо, то ў Беларусі гэта меней за $1 мільярд на абарону, калі не памыляюся. А ў Польшы гэта лічба 30 мільярдаў. І сутыкнення войска, якое фінансуецца кожны год на $1 мільярд, з войскам, якое фінансуецца на 30 мільярдаў, мне здаецца, прыведзе да Беларусь Сан-Марына. Да такого ліка футбольнага, што тут няма ніякіх сумневаў. Калі б гэта было без расейцаў, але расейцы зараз трохі занятыя ў краіне. Таму мы мірныя людзі, канешне мірныя людзі.
Вожык патрыёт пытаецца. Лукашенко надоечы звярнуў увагу на рост запасаў на складах у дылераў у России. Абяцаў усіх выкрыць. Няўжо гэта такі вынік працы камітэта по экспарце? Аб'ёмы выдалі, а грошы справа 10-я. Так аб'ём уже няма. Справа ў тым, ведаеце, Белстат справаздачыўся за апошнія паўгады, і там ужо відаць, ну, у нас же был буйны рост эканомікі, но ўжо відаць спад. То есть уже видать, что мы вот напампавалі пустымі грашыма гэтую эканоміку, і ўжо відаць, як пайшло, справы пайшлі на спад, усё нормально. Толькі інфляцыя расце, а как бы адносныя паказнікі ВУБ прамысловасці яны пачалі спадаць. Тое ж самае адбываецца на, канешне, на расійскім рынку. Ну, гэтая праблема, якую мы казалі шмат разоў, яна выглядае як? Там открылся рынок, сошли заходние бренды, пришли мы, тут здрасте, ну, тут подошли китайцы сбоку, сказали, трохи подвиньтесь, у вас тут не стояло. И гэта мы бачым по лічбам. Тое, что там нешта адбылося на складах, но так, гэта працавала раней. Калі ты жадаў показать, что у тебя в экспорте все добра, ты на свой же склад в России отправляў некие мазы МТЗ и казал, глядите, я их отдал на экспорт, а то, что яны там не продались, так это, ну, другая справа. Я не ведаю дакладна, аб чым вы кажаце, але тэхналогіі не змяніліся, таму што і таму так, но у нас была такая праблема. Яна ёсць і зараз, і лічбы. Тое, што у нас экспорт вырас толькі на 2,8%, а по плану было на 7,5%, 3 раза меней, у 3 разы болей быў план, кажуць самыя за сябе. І зараз мы знаходзімся ў пачатку вось гэтага самага спада, аб якім казалі і незалежныя эканамісты, і дзяржаўныя эканамісты. І все казалі аб тым, што гэтая частка, калі мы напампоўвалі дзяржаўнымі грошамі, яна павінна скончыцца летам. Вось яна і скончылася. Давайте да яшчэ адной сур'ёзнай тэмы. Вы, дарэчы, яе таксама у сваіх соцсетках, ну, прынамсі ў Фейсбуку я бачыў допіс з гэтай нагоды. Санкцыі, якія былі ўведзеныя Еўрасаюзам супраць России, гарманізацыя з Беларусю і па выніку, якія ударылі па беларусах. Ударыла. Ну, а што рабіць? Калі вот такі абраны заходнімі палітыкамі шлях санкцыйнага ціску, ну вот так атрымалася, ці ўсё ж таки не так атрымалася, як мусіла бы быць? У меня есть першае пытанне да дэмакратычных наших палітыкаў, і ў том ліку за самых таких адказных за санкцыі. Чаму гэта стала неспадзяванкай? Вот чаму, калі мы удзельнічаем у гэтых размовах з еўразвязам аб тым, якія павінны быць санкцыі, калі мы все ж таки з'яўляемся якім-ніякім, а ўсё ж таки партнёрам, то чаму праблема ўстала толькі тады, калі беларусаў пачалі разгортваць на мяжы, не даваць такс-фры, канфіскаваць некаторыя тавары? Чаму гэта стала навіной? Не тады, калі былі прынятыя гэтыя санкцыі, а яны былі прынятыя, ну, за 10 дзён до таго. Мы ведалі, што будзе адбывацца? Ці не ведалі? Чаму гэта стала такой неспадзяванкай? Вы ведалі і сидзелі моўчкі? Ці вы не ведалі, вас не запыталіся? А калі у вас не запыталіся, ці вы ведалі, сидзелі моўчкі, ці знаходзіцеся вы на том месцы, на якім вы павінны знаходзіцца? Гэта першае пытанне у меня да тых палітыкаў, якія кажуць, што яны адказныя за санкцыі. Чаму вы не папярэдзілі людзей? Не растлумачылі тое, што адбываецца? Тое, што робяць самі еўрапейскія краіны. Мне, у вас быў да гэтага Артём Брухан, які аб гэтым жа казаў, мне зразумела. Але, магчыма, ёсць нешта, аб чым не можа казаць Артём. Нас аддаюць Расіі. Вось гэтыя санкцыі азначаюць, што Беларусь аддаюць Расіі. Таму што нармальны беларус будзе глядзець на гэта як? Мне там зачыняюць дзверы. І гэта праўда, яму зачыняюць дзверы, ён не можа прыехаць на асабістым аўто ні ў Літву, ні Латвію, напэўна, не зможа калісьці і ў Польшу. Ужо зараз не пускаюць Польшу, калі няма уласніка аўтамабіля ў салоне. Я не магу дамой прывезці адтуль туалетную паперу, гузікі і ікру. Ну, я разумею, што калі людзі ўводзілі санкцыі, аб чым яны думалі, але гэта выглядае менавіта так. Ён бачыць, як Захад кажа, не, ты тут не патрэбны.
калі нехта будзе нешта іншае там тлумачыць, ну прабачце, как бы з боку беларуса гэта выглядае менавіта так. Можно себе как бы казаць о том, что должна быть некое адчуванне грамадзянскай адказнасці за тое, што ідуць мігранты, за тое, што Беларусь удзельнічае ў вайне. Я шмат такого сам кажу. І вось гэта мне не шкада беларусаў на мяжы, гэта было аб гэтым калісьці, так? Але гэта такая лінія, гэта такая была чырвоная лінія, якая перайшла, якую перайшлі краіны захада, перайшлі вельмі далёка. Яна размежоўвае нас з вами, якія знаходзяцца ў бяспекі у Польшы, з беларусамі, якія знаходзяцца ўнутры краіны. Гэта вельмі і вельмі моцна. Ці можам мы нешта з гэтым зрабіць? Ну, ведаеце, вось я з'яўляюся дэлегатам Координацыйнай рады. Там хтосьці кажа про тое, што вось там Кнаровіч толькі крытыкуе там, і трэба неяк змяняць стаўленне. Ну, глядзіце. Год таму было слуханне справаздача аб'яднанага пераходнага кабінета, які павінен займацца гэтымі санкцыямі і ўсім астатнім. Больш за той, частка палітыкаў атрымлівае грошы за сваю працу. Я ж не атрымліваю грошы за тое, што я знаходжуся ў Координацыйнай радзе, а яны атрымліваюць грошы. Вось год таму была гэтая справаздача. І была магчымасць вось такія пытанні задаць і атрымаць адказ. Зараз, калі я задаю пытанне, што я раблю? Я как бы спікеру, віцэ-спікеру задаю пытанне. 3 пытання. Калі ў нас будзе грамадзянская палата НКО, калі ў нас будзе стратэгія 2025 і калі ў нас будуць гэтыя самыя слуханні. Я слышу адказ, ну нешта незразумелае. Яны добрыя людзі. Но яны кажуць, што калісьці мы гэта зробім. А санкцыі яны вось зараз. Як дэлегата Координацыйнай рады, меня не цікавіць ніякія дэкларацыі. Вот Координацыйная рада за полтора месяца працы прыняла 3 дэкларацыі. Яны па справе, мы вельмі хвалюемся за нешта. Але яны ніяк не ўплываюць на жыццё. І таму так я не падтрымліваю гэтай дэкларацыі. Так, я не збіраюся гуляць у гульні. Ведаеце, вось яны ўжо вылучылі спікера, ўжо прызначылі спікерам, ведаеце, падначаленую гэта самую Латушка, віцэ-спікерам памочніцу Ціхановскай, і яны крытыкуюць мяне, што мы не сталі ўдзельнічаць гэтай пастанове. Мы не будзем удзельнічаць гэтай пастанове. Меня цікавіць пытанне стратэгія, справаздачнасць кабінета і фармаванне, надо перезапускаць трэба кабінет. Калі вы будете распавядаць об этом, калі вы прыйдзеце да блока і скажаце, вось мы плануем гэтую працу падтрымаць, мы вас падтрымаем. Но калі вы робіце толькі выгляд, што вы нешта робіце, калі вы вось гэтымі дэкларацыямі займаецеся, то прабачце, я буду гэта крытыкаваць столькі, сколькі буду знаходзіцца ў Координацыйнай радзе. Чакайце, а санкцыі тут пры чым? Санкцыі тут пры гэтым. У нас павінна было быць, ведаеце, Координацыйная рада гэта парламент. У нас есть кабінет. Санкцыі гэта справа кабінета. Координацыйная рада павінна вырабляць стратэгію па санкцыям, але і павінна ставіць пытанні перад кабінетам і слухаць справаздачы. Справаздача павінна была быць праз 2 тыдні. Чаму я так кажу? Таму што мінулая справаздача была год таму, і тады Координацыйная рада напісала на год, не далей, на год было напісана. Яно павінна было быць, і гэта дыскусія аб тым, якія санкцыі, як мы працуем з захаднымі партнёрамі, што мы ім кажам, што мы атрымліваем в адказ. Гэта месца для гэтай дыскусіі, гэта дыалог паміж Координацыйнай радай і адказным за гэтую працу у аб'яднаным пераходным кабінеце, пабудавана менавіта так. Ёсць выканаўчая ўлада у дэмакратычных сілах, ёсць как бы парламент. Таму я кажу пра гэта. Я не магу сам, як дэлегат, паўплываць на санкцыі. У меня няма такога інструмента. Тым больш, што у нас ёсць адказ. Калі ж вяртацца ўсё ж такі да санкцый, вось я стаўлюся да гэтага так, мне вельмі, я вельмі такі у гэты момант невесёлы, таму што я не ведаю, як будзе далей. Я не думаю, што далей будзе лепей. І калі прыйдуць дэмакратычныя змены, ведаеце, мы будзем пачынаць амаль з нуля ў гэтых стасунках паміж краінамі, а больш за тое, памяць жа у народа яна такая доўгая, і тое, што беларусаў разварочвалі з мяжы, яны будуць памятаць доўга. Гэта вельмі, вельмі сумна.
Ну ведаеце, памяць шмат у каго доўгая, там і украінцы будуць таксама шмат што памятаць, і там палякі будуць таксама памятаць і крызісы забітага салдата міграцыйны, знаете, тут мерацца да уже у каго лепшая памяць не выпадае. Ну, Дмітрий, у меня ж няма прэтэнзіяў да захада. Я вельмі засмучаны гэтым. Мне не падабаецца. Мне здаецца, што ўсё ж таки магчыма было неяк па-іншаму, а мы бачым, што разгортваюцца гэтыя адносіны да нас. І ну ведаеце, ну вось зараз у меня была размова да таго, сюды прыйшоў, аб тым, што адбываецца в Літве. І вот наступны кейс аб тым, як дзяўчыне не далі візу і забаранілі ўезд на 5 гадоў, таму што яна пагроза для Літвы, а прычына толькі ў тым, што яна працавала 5 гадоў, некаторы час таму працавала ў дзяржаўным банку. Гэта адная прычына, чаму яе развернулі і чаму яе не далі магчымасці жыць і працаваць у Літве. Гэта ж таксама такі сімптом. І ну, што тут вообще наогул можна казаць, акрамя таго, што мы не з'яўляемся суб'ектамі гэтай размовы. Вот галоўныя дэмакратычныя сілы, на жаль, не з'яўляюцца суб'ектамі гэтай размовы. І я вярнуся да пачатку гэтай часткі. Калі мы пачынаем хватаць сітуацыю ўжо калі яна адбылася, гэта вельмі дзіўна. Вельмі дзіўна, што мы не ведаем аб тым, што будзе за тыдзень. Я задаваў гэтае пытанне і таму ж самому вось Артёму Брухану, я думаю, вы чулі гэты эфір, што ўсё ж таки НАО, ну яно здавалася б у гэтыя працэсы там санкцыі, там ці рэкамендацыі, там ці яшчэ што-небудзь, ну увогуле прынамсі за троху закранае гэтыя працэсы ў тым сэнсе, што ну прынамсі дакументы бачыць і ведае, якія ёсць праекты гэтых пакетаў. Спытаўся, што вот не ведалі, вот што чаго чакаць, на што ён мне сказаў, што ну калі браць тыя ж самыя аўтамабілі і працытаваў, як там напісана ў дакуменце, то там не напісана не дазваляць аўтамабілям на беларускіх номерах праязджаць у краіны Балтыі і Польшчу. Але там ёсць фраза, карацей кажучы, што як лепш ажыццяўляць вось пэўныя рашэнні, гэта мусяць вырашаць краіны самі. І вось Латвія вырашыла, што лепей так, забараніць да і ўсё, чым разбірацца. Ну так, і не запыталася ў дэмакратычных колаў. А яны сыходзяць са сваіх нацыянальных інтарэсаў. Што ім пытацца? А гэта падкрэслівае маю думку аб тым, што мы не з'яўляемся суб'ектам гэтай размовы. А што ў нас ёсць, якая база, каб з'яўляцца гэтым суб'ектам? А вось гэта вельмі такое добрае філасофскае пытанне. І мы павінны ў гэты момант сябе параўнаць з якой-небудзь габрэйскай ці армянскай дыаспарай у іншых краінах. Чаму у іх ёсць база, каб быць суб'ектам размовы, а ў нас няма. Мы не аб'яднаныя. Мы, колькі б нас не было у Польшы, мы не з'яўляемся такой адзінай часткай грамадзян, якія што-то прапаноўваюць і што-то патрабуюць. Калі мы што-то там патрабуем, то няма такого, што калі гэта не зробіцца, то беларусы заўтра выйдуць на страйк. Ну мы ж не можем так зрабіць. Усе беларусы Польшы заўтра не працуюць. У нас няма такого даже ў галаве, што мы такое можам зрабіць. І мы не з'яўляемся суб'ектам. На жаль, адказваючы на пытанне чаму, мы павінны параўнаць себе з габрэйскай і армянскай дыаспарамі. Калі мы кажам пра тое, што мы не аб'яднаныя, што мы не кансалідаваныя, як по нацыянальнай там, ну по грамадзянскай там по нейкай там прыкмеце сваёй, не по палітычным поглядам, а вот як дыаспара, то гэта што? Таксама там я умоўна там Ціхановская, Латушка, Кнырович з Прокоп'евым вінаватыя ў гэтым. Ці гэта мы ўсё ж таки, это наша нейкая там віна? Уже рыса характара такая нацыянальная. Ну, у гэтым есть не тое, што рыса характара, а калі, ведаеце, у нас не было такого досведу. То есть 200 гадоў пасля, да больш 230 уже гадоў пасля распілу Рэчы Паспалітай мы жылі у такіх дзяржавах, якія не прапаноўвалі нам вось такія адносіны самых да сябе. І гэта так, мы как бы напрацавалі гэтыя адносіны да саміх сябе, што мы не там аб'яднаемся.
была вельмі невялікі час, вот некалькі месяцаў у 2020 годзе, калі мы адчувалі сябе па-іншаму. Я не прысутнічаў, але тыя, хто распавядаюць пра гэта адчуванне, гэта было менавіта гэтае адчуванне, што есть нейкія мы. І у нас был шанец. Потым над разбурэннем гэтага шанса папрацавалі ў тым ліку і палітыкі. Магчыма, я папрацаваў. Але тое, дзе мы зараз знаходзімся, гэта точка разбурэння прынцыпаў і адносін, якія складаліся ў 2020 годзе. Так, вот, дарэчы, Вожык Патрыёт з нагоды справаздачнасці таго ж самага АПК пытаецца: а калі будзе хаця б адна нармальная справаздача каардынацыйнай рады ў наўпроставым фармаце? Другі склад абмежаваўся тэкставым файлам. Гэта што такое? Ну, калі будзе, трэба пытаць ужо ў спікера і спікеркі, у спікерок нашых, віце і спікерок. Да? У спікера рады трэцяга склікання пытацца, калі будзе справаздача каардынацыйнай рады другого склікання. Ўсё ж таки трэцяга склікання. Справаздача каардынацыйнай рады другого склікання, ну, вы слушна заўважылі, што яна адбылася толькі ў выглядзе некага тэкста. Чаму гэта был тэкст, чаму ён не был зачытаны там Егоровым, чаму ён не даў себе, не даў магчымасць? Што значыць зачытаны? Павінна сидзець была камісія, як калі справаздачылася з прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінета, офіса, беларускай грамадзянскай супольнасці. Беларуская грамадзянская супольнасць, гэта так, напэўна, найлепшай справаздача было бы, калі бы Егоров справаздачыўся ў студыі Еврараду перад шырокім колам беларускай супольнасці, атрымаў бы да гэтага пытанне і распавядаў тым, што мы рабілі. Чаму ён гэта не зрабіў? Гэта пытанне ўсё ж такі да яго. Я бы на яго месцы гэта зрабіў. Таму што лепей адказаць на незручнае пытанне і закрыць гэтую тэму, чым вось знаходіцца ў такім становішчы, якое зараз, і мець вось гэтае пытанне, якое вы так, яно ёсць, сапраўды. Мы, дарэчы, перад тым, як абмяркоўвалі сесці за стол, за мікрафоны абмяркоўвалі, якія тэмы будзем уздымаць, і калі я казаў, ну там вот узгадаем сітуацыю ў каардынацыйнай радзе, спадар Кнырович кажа: да не ведаю, гэта каму-нибудь яшчэ цікава ці не цікава. Вот вам не паспелі мы сесці за стол. Адно з першых пытанняў было: калі ваш блок пачне супрацоўнічаць з іншымі блокамі, калі ад вас будуць не толькі размовы, але і працы, пры ўсім скепсісе да каманды Латушкі ці еўрапейскага выбару, яны працуюць, а вы? Яны працуюць? Ну, я цытую. Ну, у меня пытанне да таго чалавека, які гэта напісаў. А што яны зрабілі за 1,5 месяца? Акрамя вот гэтых 3 дэкларацый. Вы кажаце, яны працуюць. Магчыма, яны працуюць у сябе на працоўным месцы. Я таксама працую сябе на працоўным месцы. Я яшчэ нешта раблю, у тым ліку атрымліваю за нешта яшчэ грошы. Але менавіта ў каардынацыйнай радзе адкажыце мне на пытанне, што яны такога зрабілі, но акрамя таго, што паламалі статут, акрамя таго, што зламілі магчымасць таго, каб сапраўдна был віцэ-спікер ад меншасці ў каардынацыйнай радзе, яны заламалі то самае рэйтынгавае галасаванне, і ў выніку яны прызначылі 2 кіраўнікоў пакуль. Што такого карыснага пакуль зрабіла каардынацыйная рада, щоб вы мелі магчымасць сказаць, вось блок Прокоп'ева Егорова не працуе, а вось гэтыя працуюць? Я не ведаю, магчыма, вы ведаеце. Мы будзем з імі супрацоўнічаць, калі будуць 3 тэмы. Грамадская палата, якая была абяцана, калі былі абвешчаны выбары. Справаздачнасць каардынацыйнай рады, і ў выніку павінна быць перафармаванне кабінета, і стратэгія 2025. У нас нет в планах борьбы за посады у Каардынацыйнай рады, и нет в планах падтрымання пустых деклараций. Мы не збираемся з гэтым неяк мець справы, тому что потым беларусы запытаюць: а нахрена? І будуць правы, нахрена? Таму вось так, будзе праца па сутнасці. Будем працаваць. Ну і я бы прапанаваў вам звярнуць увагу на маленькі такі выпадак. Зараз прыняты статут Каардынацыйнай рады, якім
орфографічныя памылки, недарэчныя фармулёўкі, неверная там прапісаная, ну, некаторыя непаслядоўна часткі. І вось наша супраца зараз з тымі людзьмі, з якімі вы прапануеце мне наладзіць некую такую супрацу, яна выглядае так. 2 разы я наўпрост пісаў, казаў і говорил, давайте зробім вось гэта, давайте зробім рэдактарскія праўкі, каб не было сорамна. 2 разы мне ківалі, казалі так, канешне, і нічога з гэтага не зрабілі. Потым была абраная спікерка, ну, я чакаю, ну, ўжо прашло некалькі, напэўна, уже 10 дзён прашло. Калі яны ж абяцалі вярнуцца і ўсё ж такі зрабіць статут, каб яго магчыма было чытаць і не чырванець. І нічога не адбываецца. Таму зараз паламана сама камунікацыя. Зараз пакрыўжаны чамусьці ані на тое, што я кажу праўду. Ну і ведаеце, што яшчэ адбываецца? Ну, анекдот же. Как стояла чэрвеньская, нормальная чэрвеньская ноч. Я збіраўся ўжо ў сваём Кракаве ісці спаць. Спакойна, нічога. Але прабіла поўнач. Праснуўся курэйчык. Ці напісаў там вчора ці пазаўчора, што яго зноў абдурылі. Ну так напісаў, гэта ўсё жульнічества, яй мошенничество. Можна пачытаць. У чым мошенничество? У тым, што мы вылучалі прадстаўнікоў, каб падпісаць все ж таки дамову паміж супрацы, мемарандум о супрацы паміж Координацыйнай рады, аб'яднаным пераходным кабінетам і офісам. Мінулым складам гэта не атрымалася, таму што 6 месяцаў Егораў настойваў на самастойнасці Координацыйнай рады, на некаторых пунктах асобных. Зараз у іх ёсць жаданне падпісаць ее за 2 тыдня, якія ёсць да канферэнцыі. Ну, паглядзім. Так вось мы выбіралі гэтых прадстаўнікоў нашых, якія туды будуць у гэту працоўную групу ўхадзіць. І так адбылося, што людзі прагаласавалі ў тым ліку і за Егорова. І тое, што людзі праз рэйтынгавае галасаванне шчыра, чэсна выбралі 3-м прадстаўніком Егорова, не задаволіла прадстаўніка кабінетнай большасці Курэйчыка, і ён развёў такую, ведаеце, ну, можна пачытаць там на 2 гадзіны такіх размоў аб тым, як все гэта шулерства, аб тым, ну, вось, ну, не падабаецца яму чамусьці Егораў, і все. І вось якая ў меня можа быць супраца з Курэйчыкам у такіх абставінах? Калі людзі чэсна абралі 3-м прадстаўніком Егорова, і тым не менш гэта кагосьці не задавальняе. Таму абстаноўка непрацоўная зараз, але калі справа будзе ісці о сур'ёзных справах, о нейкіх стратэгіях, о справаздачнасцях, о фармаванні таго, што патрэбна быць сфармаваным, мы, канешне, будзем працаваць. А вось гэтай дзіцячай гульні, ну, мы не збіраемся гуляцца. Так, зараз чакайце, было, калі вы задалі пытанне, вот што канкрэтна яны робяць, вам той наш глядач, які і задаваў гэтае пытанне, адказаў. Калі ласка, нават сёння Павел Латушка і Ганна Маціеўская сустрэліся з кіраўніком управлення па справах іншаземцаў Польшчы Томашам Цытрыновічам. Вы можете лічыць, што гэта не праца, але я не згодны. Быць можа, у мяне ёсць супярэчнасці з іх агульнай стратэгіяй, але не з працаздольнасцю. Так няма ніякіх пытанняў. Ён, як кіраўнік НАУ, робіць шмат працы. Яго гэтая праца не мае дачынення да Координацыйнай рады. Ён гэта робіць як Павел Латушка, кіраўнік НАУ. Ніякага выніка, ніякага абмеркавання таго, што ён там будзе распавядаць, ніякай пазіцыі Координацыйнай рады наконт тых спраў, якія ён там робіць, ну, не было ніколі, не бывае кожны дзень і так далей. Ён працуе нейкую сваю працу, я таксама сваю нейкую працу працую. Але в межах Координацыйнай рады Павел Латушка не зрабіў нічога, акрамя таго, што заламаў статут. Таму вось я аб гэтым. Я таксама працую кожны дзень штосьці, я не толькі ў эфіры Еўрарадыо сижу. Да, яшчэ сядзіць в эфіры свайго канала Кныровіч план. Так што, калі ласка, подписывайтеся, калі гэтага не зрабілі, шмат цікавага можете даведацца. Не ўсё, што мы тут абмяркоўваем, дакладней, не ўсё абмяркоўваем, што ёсць на канале у Александра Кныровіча. Ну і безумоўна, на YouTube канал Еўрарадыо не забывайце подписаться, каб не пропусціць наши сустрэчы. Саша Бусел. Сабраліся новыя людзі і вырашаюць, як ім працаваць, па якіх правілах, чаму іншыя людзі павінны працаваць па правілах папярэднікаў, якія не працавалі зусім.
Маецца на увазе вот КР2 і КР3 там новыя правілы. Якія новыя правілы? Ну, вот нейкія свае. Давайте так. Что датычна правил, зараз паламана только одно правило. Тады было правило рэйтынга галасавання па выбарах спікера і віцэ-спікера, яно гарантавала, абараняла інтарэсы меншасці. Меншасць мела магчымасць бачыць свайго віцэ-спікера, і гэта было нармальна. Ёсць у большасці спікер, меншасці віцэ-спікер. Гэтае правило зараз скасавалі. В выглядзе там дэмакраты, а нахрена нам гэта надо, мы будзем большасцю ўсіх абіраць. Гэта ўсё. Больш нічога пакуль не адбываецца. Калі вы лічыце, што ў Коардынацыйнай радзе нешта адбываецца, чаго вы не ведаеце, так гэта хлусня. Там нічога не адбываецца. Мы пакуль абіраем сакратара, і, канешне, у нас, ну, дзякуй Богу, я не ведаю пакуль, як да гэтага ставіцца, ці гэта спойлер, ці не, але ўсё ж такі сакратаря будуць абіраць з двух, а не з аднаго чалавека. Но чамусьці я так лічу, што, канешне, за Івана Краўцова прагаласуюць 80% прагаласававшых. Ёсць у меня такое падазрэнне такое вялікае. Но пакуль адбываецца, ведаеце, прызначэнне на пасады, і ўсё. Больш нічога ў Коардынацыйнай радзе не адбываецца, на жаль. У Коардынацыйнай радзе другого склікання за гэта ж 1,5 месяца адбывалася шмат чаго больш. Канешне, я не магу паставіць адзнаку, там, ведаеце, +5, Коардынацыйнай радзе другого склікання 3 не магу паставіць, але зараз все значна горш. Ну и давайте на завершение все ж таки вернемся до ситуации с санкциями, докладней до белорусов, якія потрапили в гэтую ситуацию. Яким вам бачится развитие этой ситуации? Сможем собраться, организоваться, домовиться, каб подкрутить назад? Ці гэта наадварот будзе закручиваться наперад? Як слушна заўважыў вас ваш папярэдні спікер Артём Брухан, еўрапейскія санкцыі вводзяцца вельмі доўга. І каб іх адкруціць назад, трэба яшчэ больш часу. То бок, калі яны введзены таму, што ёсць пагроза з боку Беларусі, то павінна не быць пагрозы з боку Беларусі. Калі гэта будзе? Мы не ведаем з вами. Ні я, ні вы не ведаеце. І таму мне зараз падаецца, што можа быць горш, што можа быць яшчэ горш. На жаль, мы не можем их прадказаць, калі будуць нешта, нейкія змены ў санкцыях, яны будуць не хутка. Я звярну увагу наших гледачэй на тое, што вось санкцыі, звязаныя з таварамі, тое, што нельга правесці з Польшы туалетную паперу, яны не звязаны наўпрост з там забіццём мігрантамі гэтага памежніка, не звязаныя з палітзняволеным Анджэем Пачобытам. Яны звязаны менавіта з удзельнічам в агрэсіі, і гэта агульнаеўрапейскія санкцыі. А гэта азначае, што даже калі рэжым зробіць нешта, нейкія крокі наперад да Польшы, гэтыя санкцыі не будуць знятыя. Нешта іншае будзе працаваць, а гэтыя застануцца. Таму мы не ведаем, гэта надоўга, гэта сістэма, гэта тэндэнцыя. А другое ваше пытанне вельмі добрае, ці будзе у нас магчымасці, зможам мы зноў неяк аб'яднацца, як гэта было ў 2020 годзе. Напэўна, павінна неяк змяніцца ці абставіны, ці стаўленне наша, ці змяніцца нейкі іншы чалавек, які можа быць гэтым такім цэнтрам, але пакуль у нас такая цэнтрабежная тэндэнцыя, а не наадварот тэндэнцыя к збору. На жаль. Так, ну что, будем сачыць за тым, што адбываецца ў Коардынацыйнай радзе, нягледзячы на тое, што можа быць гэта не цікава ці наадварот трэшова часам, але тым не менш ўсё ж таки гэта працэсы, якія могуць у пэўных момантах, у тым ліку і на наша жыццё уплываць, спадзяюся, у станоўчым сэнсе. Дякую вялікім. Александр Кнырович, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся на YouTube канал і телеграм-канал і Facebook Александра Кныровича. Ну і безумоўна YouTube канал Еўрарады не забывайце, але не забывайце і пра бяспеку. Калі бяспечна, подписывайтеся, расшэрвайце, пакідайце каментары, націскайце на званочак і да наступных сустрэч. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй.